Я свінка Пепа. Гэта мой маленькі брацік Джордж. Гэта моя мама свіння. А гэта тата свін. Свінка Пепа. На пляжы. Пепа з сям'ёй едзе на пляж. Пепе і Джорджу падабаецца на пляжы. Як шмат у нас рэчаў. Трэба пастарацца нічога не пакінуць, калі паедзем дадому. Парасон ад сонца, пляжная сумка, рушнікі, вядзёрцы, шуфлі і мячык. Добра, перад тым, як пачнеце гуляць, трэба нанесці крэм ад сонца. Сонца свеціць вельмі ярка. Таму Пепе і Джорджу патрэбен крэм ад сонца. Давайце апрабуем гэты мяч. Здаецца, усё добра. Які цудоўны мячык. Джордж, кідай мячык, а я буду лавіць. Джордж, лаві! Ой-ой, Джордж надта маленькі, каб злавіць мячык. Нічога, Джордж. Ці хочаце вы з Пепай паплаваць у моры? Так, калі ласка, тата. Апранаем вашыя выратавальныя нарукаўнікі. Вось так. Табе вельмі пасуюць выратавальныя нарукаўнікі, Джордж. Мая чарга, мая чарга. Добра. Цяпер мы можам пагуляць у вадзе. Ура! Вада халодная? Вада проста цудоўная. Хопіць! Ты першы пачаў, тата свін. Можа, хопіць ужо аблівацца. Тата, мне падабаецца на пляжы. Пепе і Джорджу падабаецца на пляжы. Усім падабаецца на пляжы. Пепа, Джордж, хочаце пагуляць са сваімі вядзёрцамі і шуфлямі? Так, калі ласка, мама. Тата, тата, можна мы закапаем цябе ў пясок? Ну... Калі ласка, тата. Ну, добра. Ура! Пепа і Джордж закопваюць тату свіна ў пясок. Цішэй! Вось. Цяпер ты не можаш уцячы. Мне крыху пячэ ў галаву. Ці можна мне саламяны капялюш? Ну, калі ты скажаш, калі ласка. Калі ласка, ці можна мне мой саламяны капялюш? Так, тата. Здорово. Я, мабыць, крышачку пасплю. Джордж, давай рабіць замкі з пяску. Пепа і Джордж робяць замкі з пяску. Спачатку мы насыпаем пясок у вядзёрцы. Мы пераварочваем вядзёрцы і стукаем па іх. І падымаем вядзёрцы. Гатова! Замак з пяску. Гатова. Яшчэ адзін замак. Пепа, Джордж, час ехаць дадому. Нічога не забудзьце. Давайце праверым, ці не пакінулі мы што. Рушнікі, пляжная сумка, парасон ад сонца і мячык. Усё. Я ўпэўненая, што мы на нешта забыліся. Канешне, мы забыліся на капялюш. Тата! Мы забыліся на тату! Так, мы забыліся на тату свіна. Што? Тата, мы ледзь на цябе не забыліся, але Джордж пра цябе памятаў. Я рады, што Джордж пра мяне памятаў.